Веру ў каханне поўніцца легенды і паданні Беларусі. Большасць з іх звязана з пэўнымі вобразамі сімваламі, дрэвамі, рэкамі ці азёрамі, камянямі. Усім вядома, што камяні з'яўляюцца важнымі помнікамі гісторыі. У Мінску, у яго ваколіцах, паводле звестак навуковай літаратуры, знаходзіцца не менш за 120 культавых і сакральных камянёў. Адкрыццём для мяне стала тое, што такі камень ёсць і ў маім аграгарадку Калодзішчы. Першапачаткова ён знаходзіўся ў часовай капліцы ў вёсцы Ліпавая Калода, а сёння пад аховай у храме Успення Пресвятой Багародзіцы пасёлка Калодзішчы падарылі стараверы аднаго з хутароў. Яны паведамілі, што паводле старажытных ападанняў след на валуне дакладна пакінула Божая Маці. Маўляў, ён прывезены іх продкамі з Сібіры некалькі стагоддзяў таму, і ўвесь гэты час таёмна шанаваўся ў спецыяльна пабудованай капліцы. Але ў перыяд ганенняў на царкву капліца была разбурана. Улады распарадзіліся заліць камень бетонам і захаваць у глыбокай яме, аднак святыня была захавана вернікамі. Паглыбленне на камені ад жаночай ці дзіцячай нагі 36-37 памеру мае вельмі выразны адбітак. Некаторыя адрозніваюць нават маршчынкі на ступе, як быццам бы басая нага ступіла на гліну, пасля чаго тая зацвярдзела, ці як быццам камень аплавіўся пад ступнёй незямной істоты. Па праваслаўным вучэнні Божая Маці больш часу знаходзіцца на зямлі, чым на небе, дапамагаючы людзям. Па дадзеных сінадальнага паломніцкага аддзела Беларускай праваслаўнай царквы пасля агляду каменя і малітвы ля яго мітрапаліт Філарэт зрабіў заключэнне, што гэта, несумненна, святыня. Аднак ён стрымаўся ад прамога сцвярджэння, што след на валуне дакладна пакінула Божая Маці. Справа ў тым, што да рэліквій такога роду ў праваславе ўжо даўно вызначаны падыход. Іх боска з'яўляецца асабістай верай чалавека. Як і з кожным больш-менш буйным валуном звязана нейкае павер'е, так ёсць легенда, як з'явіўся гэты след на нашым камені. Калісь католік шляхціц палюбіў праваслаўную сялянку, ім давялося шмат перажыць праз гэта. У роспачы яны ўцяклі і маліліся ў поле аб сваім шчасці. Тады на землю спусцілася Багародзіца, накрыла іх сваім покрывам, а калі знікла, на камені, ля якога горача маліліся закаханыя, застаўся цудоўны след. Магчыма, таму цуд камень паступова становится неотъемлемым элементом у образе вянчания. Мы хотели, каб люди приезжали сюда, ускладали на ступню Божьей Маці свои заручальные перстёнки, замацоўвали свой союз молитвой ля гэтага каменя и были счастливы у шлюбе усё жыццё. Гэты камень належыць народу, яго гісторыі. І даследуйце Беларусь. У нас шмат незвычайных гісторый і дзіўных беларускіх славутасцяў, пра якія захочаце даведацца.